Доброй раніцы ўсім. Сёння нядзеля, 10 снежня. Прыехалі ў касцёл на святую імшу. Розповідає нам про Яна Хрестителя, якого пророк Ісая називає аньолом, посланим Богом, а так само голосом того, хто кличе у пустині: «Подрихтуйте дорогу Пану, рівняйте стежки Його». Гэтыя словы гучаць на працягу многіх стагоддзяў і даходзяць да нас, становячыся не менш актуальнымі ў наш час. Нам таксама, як некалі сучаснікам Яна Хрестителя, трэба перажыць